У апошні час жаночы футбол набывае ўсё большую папулярнасць у свеце. У брэсцкім абласным цэнтры алімпійскага рэзерву па футболе таксама адкрыта жаночае аддзяленне, дзе займаюцца 11 груп спартсменак. Прыйсці сюды вучыцца гуляць у футбол як хлопцы, так і дзяўчаты могуць з 6 гадоў. Для апошніх ужо набіраюць па 2 пачатковыя групы. Родители ведут девочек с удовольствием, тем более, что видят, что у нас уже команда высшей лиги играет. Мы играем лицензирование, молодежное первенство по 2 возрастам, потому что у девочек только 2 возраста играет республику лицензирования. Позапрошлом году мы даже были чемпионами Беларуси в младшей группе лицензирования. Каманду «Бацар», што зараз гуляе ў вышэйшай лізе, складаюць дзяўчаты з Брэшчыны, абласнога цэнтра і раёнаў. Па меркаванні галоўнага трэнера каманды Алесі Баранавай, усе спартсменкі даволі роўныя па падрыхтоўцы. Выразнага лідара, на якога гуляюць усе, тут няма, што і дазваляе фарміраваць ва ўсіх сэнсах каманду. Я занималась и тяжелой атлетикой, и легкой атлетикой, но как-то с братом сходила на футбол, ну и все, и затянула. Моя задача как капитана – это подобрать нужные слова для всех девочек, чтобы настроить на игру. Папа всегда смотрит матч, всегда советы дает, поддерживает. Каманда «Бацар» гуляе ў вышэйшай лізе ўжо 3-й год. Для аматараў радасць. Брастаўчанкі зноў сярод лепшых каманд у краіне. Пакуль прарвацца ў лідзіруючыя радкі табліцы чэмпіяната, на жаль, не атрымліваецца, але гульня з чэмпіёнамі краіны і моцнымі супернікамі дае добры вопыт маладой камандзе. Трэнер ставіць рэальныя задачы перад дзяўчатамі, і яны паступова рухаюцца да мэты. У нас планка такова. Из 8 команд в прошлом году мы стали 7-ми. Для нас это было тоже немножечко такой шаг вперед своеобразный. Плюс улучшилось качество игры, об этом говорят домашние матчи, выездные матчи 3-го круга прошлого чемпионата. И, в принципе, 2 игры с командами-лидерами этого чемпионата 2020 года. Хотелось бы, конечно, еще подняться на ступенечку на 2 выше. Дзяўчаты працягваюць рыхтавацца да чэмпіянату Беларусі. У бліжэйшую нядзелю яны сустрэнуцца з фаварытам, футбольным клубам «Дынама Мінск» на сталічным поле. На сённяшні дзень маладой камандзе «Бацар», у якой гуляюць пераважна нашыя зямлячкі, патрэбна падтрымка. Для аматараў добрая нагода стаць сведкамі нараджэння спартыўных зорак і станаўлення будучых чэмпіёнаў. Тым больш, што жаночы футбол – гэта найперш прыгожа. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».